Так, динозаврик, ты будешь стоять тут. О, добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Поглядіть, коли ласка, ці пригожі сидять мої ляльки. Ой, дякую. Ой, динозаврик, ось ти де. А я шукаю. Буслик, постав, коли ласка, цацку. Ой, але гэта мой динозавр. Ён живе у моїм покойчику, і зараз я хотів його покласти спать. У його ложок на поличці. Сябар, зроби, коли ласка, виключення. Завтра вернеш його на поличку. А сьогодні нехай він постоїть тут, у центрі стола. А чому? Буслик, так треба. Не розумію. Навошта? Гэта трэба мне, твоей лепшай сяброўкі. Значить, гэта ти взяла моєго динозаврика? Я, але дзеля важнай патрэбы. Динозаврик, ти чув? У Яни важная потреба. Яшчэ якая важная. Заўтра да мяне завітае сяброўка. І я хачу, каб яна пазайздросціла мне. А чому позайздростила? Як чаму? Маім упрыгажэннем і цацкам. Яночка, але твоє тут тільки ляльки, а динозаврик мой. А вось гэта не абавязкова гаварыць госці. Калі яна пойдзе дадому, я адразу аддам табе твою цацку. Тільки осторожно з динозавриком, коли ласка. Не хвалюйся, сябр. Мы вельмі акуратна з ім пагуляем. Ой, Буслик, я успомнила, что у тебя есть книжка казак с вельмі прыгожымі малюнками. Такая вялікая. О, я перед сном люблю її погортати, малюнки поразглядати. Нясі яе сюды. Гэта так само для сяброўкі? Вядома, у яе ж такой кніжкі няма. Хочу таксама пахваліцца. А може завтра зранку я тобі свою книжечку принесу? Не, я хочу зараз усё падрыхтаваць, каб заўтра моя сяброўка увайшла і у яе вочы разбегліся. Ой, а навошта вочкам разбягацца? Гэта так гаворыцца. Я хочу, каб яна рот ад здзіўлення раскрыла. А навошта? Каб яна потым расказала усім дзеткам у двары, што ў мяне самыя лепшыя цацкі, кніжкі, упрыгажэнні. Ай, хочу, каб усе захацелі са мной сябраваць. Ой, а это ж колькі сяброў у цябе адразу будзе? 100! А можа і 150. О, здорово! Вось бы і мне столькі сяброў мець. Ай, я уяўляю, як усе будуць пра мяне гаварыць і зайздросціць. Ой, скажуць, Яна лепш за ўсіх. Ай, гэта моя мара. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Яна, Буслік. Добрый вечер, Маша. Ой, а што тут робіць мой куфэрак з упрыгажэннямі? Гэта Янка будзе хваліцца перад сяброўкай. Чым хваліцца? Маім куфэркам? Маша, прабач, я не паспела у цябе дазволу папрасіць. Мне вельмі патрэбен твой куфэрачак. Да Яны заўтра прыйдзе сяброўка ў госці, і трэба пахваліцца перад ёй. Яначка, і таму ты ўзяла мае ўпрыгажэнне? Майго динозавра. Гэта дзеля таго, каб усе зайздросцілі. І я змагу завесці многа-многа сяброў. Я не разумею, як звязаны упрыгажэнні, цацкі і сябры. Гэта ж вельмі проста. Сяброўка ўбачыць, колькі ў мяне ўсяго прыгожага. Раскажа пра гэта дзецям у двары. Пасля гэтага усе захочуць сябраваць са мной. Яначка, вымушана цябе расчараваць. Расчараваць? Гэта яшчэ чаму, Маша? Мноства прыгожага сапраўды прыцягвае ўвагу. Ды яшчэ як? Усе толькі і будуць гаварыць пра мяне. Сапраўды, гаварыць будуць, але... Маша, якой можа быць але? Ты хочаш завесці новых сяброў, але ці сапраўднымі яны будуць? Несапраўдныя мне не патрэбны. Сапраўднымі сябрамі ніколі не становяцца з-за прыгожых цацак. Сябрам цікава разам і без цацак. Янка, сапраўды? Ты толькі уяві, што да цябе прыйдуць усе дзеці двара, каб падзівіцца на колькасць тваіх цацак. Ты сама ім будзеш нецікавая.
Что? Мне так зовсім не подобається. До того ж динозаврик зовсім не твой. Значить, я даремно усё тут рыхтавала, принесла у прыгажэнні цацкі. Гэта было зусім не абавязкова. Ты б лепш падумай, як гасцінна сустрэць сяброўку. Яна ж не ў магазин за цацкамі прыйшла, а ў госці. Я магу чаем яе пачаставаць, пірог прапанаваць, абмеркаваць спектакль, на які мы разам хадзілі. І гэта правільна, а паказваць усе цацкі ў прыгажэння зусім не абавязкова. Тады можна я динозаврика аднясу ў пакойчык? Нясі, Буслік. І ты, Маша, забірай свой куфэрачак. Яна, сапраўдныя сябры не зайздросцяць адзін аднаму і не спаборнічаюць, хто лепшы. А што ж тады яны робяць? Сябры гатовы парадавацца і падтрымаць адзін аднаго. А яшчэ з сябрамі цудоўна глядзець мультфільмы. Давайце зараз мульцік і паглядзім. З задавальненнем. Глядзім, сябры. А зараз час рыхтавацца да сну. Чистим зубки, мыем тварыкі і бяжем у ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Сяброўскіх усім сноў! Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясе, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.